Сёлета на Гомельшчыне узбуджана 12 крымінальных справ па фактах выяўлення фальшывак у гандлёвым абароце. Тры з іх ужо раскрыты, і злачынцы былі затрыманы ў Жыткавіцкім, Светлагорскім і Калінкавіцкім раёнах. Раскрыццю справ паспрыяла пільнасць грамадзян. Председатель Каплічскага сельскага савета Калінкавіцкага района вместе с продавцом магазина номер 26 Калінкавіцкага райпо задержали граждан, которые пытались сбыть 100-тысячную купюру белорусского производства. Фальшивомонетчиков можно умовно поделить на две группы. Первую складают студенты и школьники. Как правило, яны подрабляют национальную валюту и самотужным способом при допомозе копировальной техники и принтеру. Такие фальшивки невысокой якости и легко выявляются, навод визуально. Зусім іншая категория – профессионалы. Яны подрабляют у основным валюту и на сучасным полиграфичным обсталяванне. Адрозніць их от сапраўдных банкнот обывателю практично немагчыма. Зрабіць гэта можа толькі эксперт пры дапамозе спецыяльных прылад. Часцей за ўсё падрабляюцца тысячарублёвыя расійскія купюры і банкноты ў 100 долараў ЗША. Больш сложнее, как бы, денежные билеты стран Европейского Союза. Хотя определение. Там немножко, как бы, класс защиты, то есть повыше. Ну, соответственно, их и труднее подделать. Их труднее подделать, да. Большасць падробак, якія выяўлены ў нашай краіне, долары. Далей ідзе расійская валюта, еўра ўсяго ў 8% выпадкаў, а беларускія рублі ў 6%. Найбольшая частка падробак паступае да нас з суседняй Расіі. Геаграфічнае размяшчэнне Гомельскай вобласці вельмі выгадна для фальшывамонетчыкаў. Да таго ж, Гомельшчына – буйны прамысловы рэгіён, на тэрыторыі якога дзейнічаюць звыш 2000 аб'ектаў гандлю і 70 рынкаў і рыначных комплексаў. А ўсё гэта – прывабныя месцы для збыту фальшывак. Такім чынам, калі банкнота вызывае сумненні, лепш адразу аднесці яе да праверкі супрацоўнікам банка альбо праваахоўнікам. Мікалай Кальсін, Евгенія Кімцова, Сергей Лукашук, Тэлерадыё, кампанія «Гомель».